Вітаю вас у ефірі Пара. Публіка жвава абмяркоўвае мае наратывы з папярэдніх відэа пра тое, што Расія набліжаецца да палітычнай дэстабілізацыі, і вынік гэтых працэсаў будзе такі, што ляснецца рэжым Лукашэнкі. І все можа пачацца ўжо гэтай зімой, я лічу, што пачнецца. І тут шмат каментароў ад абывацеляў, балабол, што ты гаворыш, марныя спадзевы. Я размаўляю у тым ліку з прафесійнымі экспертамі, там таксама шмат крытыкі, навошта ты называеш даты, там поры года і гэтак далей. Але логіка і наратывы гэтых экспертаў таксама пацвярджаюць правільную ацэнку працэсаў, якія адбываюцца з майго боку. Рыхтуючы гэтае відэа, я пагутарыў з рознымі людзьмі, у тым ліку з Олегам Саакянам. Гэта украінскі палітолог, чалавек узважаны, паважаны, прафесійны. Ведаеце, такі вядомы чалавек, але не хайповы, якому не патрэбная там нейкая слава на роўным месцы. Мы абмеркавалі вельмі важныя рэчы, у тым ліку сустрэчу Сі Цзіньпіна з Байдэнам у ЗША. Гэтая сустрэча мае вельмі важнае значэнне як для Ўкраіны, так і для Беларусі. Я заклікаю вас паслухаць удумліва. Сустрэча Сі Цзіньпіна і Байдена ў ЗША. Слухайце, я па-простаму спытаюся, ці можа гэтая сустрэча стаць гістарычнай, паўплываць на хаду вайны, ці гэта марныя спадзевы? Не варто сподіватися, що вона матиме разючий чи карколомний вплив на російсько-українську війну. Сі Цзіньпін фактично запропонував двополярний світ. Це діаметрально протилежно путінським уявленням стосовно того, як має виглядати світ, в якому всі воюють зі всіма і все вирішується грубою силою. Помітьте, що в Росії не комунікували майже від слова зовсім зустріч Байдена і Сі Цзіньпіна, її підготовку, її супроводження тощо. Тому що Росія в цих перемовинах об'єкт. І той, хто муситиме прийняти правила гри, про які домовляться. Або тоді Росії прийдеться йти в жорстку конфронтацію з Китаєм, для якого тепер справа честі і його статусу вразумить Росію. Да 22-го, нават да 20-го года, да эпідэміі ковіду, былі такія экспертныя ацэнкі вельмі шмат, што Кітай рыхтуецца падкарыць Тайвань, больш за тое, што Кітай рыхтуецца да вялікай глобальнай вайны за дамінацыю ў свеце. Былі такія размовы. І як адзін з асноўных саюзнікаў разглядалася Расія. Злучаныя Штаты Амерыкі, па ідэі, вельмі павінныя былі баяцца гэтага альянсу магчымага Кітая і Расіі. Можа быць, у гэтым, дарэчы, крыецца прычына, чаму мінулай зімой ва Ўкраіну всю неабходную зброю не даставілі. Але Расія здзейсніла фальстарт. Даруйце, што я фамільярна пра гэта кажу. Напаўшы на Ўкраіну, яны паказалі слабасць, што это не другая армія свету, што такія геапалітычныя задачы вырашаць, куды там, так, пры такой хадзе падзеяў. Такім чынам атрымліваецца сітуацыя, што ў аслабленні Расіі не то, што ў поўным зруйнаванні, а у аслабленні сур'ёзным павінныя быць зацікаўленыя і ЗША, і Кітай. ЗША зразумела, а вось Кітай, чаму Кітай? Дальні ўсход, а чаму б не ўзяць тое, што кепска ляжыць? Чаму бы не пракласці трубы з вуглевадародамі за бесцэнак, не забяспечыць стабільнасць сваёй эканомікі? І вось тут, у гэтым кантэксце, чаму б Сі і Байдену не дамовіцца пра вывад войскаў з Украіны расійскіх, наступную дэстабілізацыю палітычную у Расіі для того, каб яе ўжо падзяліць на свае сферы інтарэсаў. Сполучені Штати не зацікавлені в тому, щоб Росія була поглинута Китаєм. Відповідно, вони не зацікавлені в широкій дестабілізації ситуації в Росії. І їм потрібно, щоб Росія залишалася централізованою, контрольованою, але при цьому рівень її амбіцій був значно нижчим, співмірним її реальним спроможностям. В чому зацікавлений Китай? Також в тому, щоб Росія не дестабілізувалася повністю, тому що отримати цілу низку точок напруження, конфліктів і війн на території Росії, в які Китаю прийдеться заходити від опосередкованої до прямої участі, така собі перспектива. У Китая великий кордон з Росією, дестабілізація поруч, яка би проходила би через низку торгівельних шляхів, для Китая матиме катастрофічні наслідки. Для них важливо Росію мати гуртом.
мати Росію повним пакетом і закупити її оптом. Тому вся конкуренція йде наразі стосовно того, а які будуть правила гри стосовно Росії і конкуренції глобальних гравців всередині самої Росії. Звісно, ніхто впряму стверджувати не може. З закритими дверима ані Байден, ані Сі Цзіньпін не піднімав би питання поділу Росії умовно. Це було би занадто грубо і на сьогоднішній день передчасно. Але те, що одним з похідних і наслідків перемовин Сі Цзіньпіна і Байдена є негласна фактично траєкторія, яка нас виводить на поділ Росії не територіально, але де-факто по впливах глобальними гравцями, це абсолютно зрозуміло. І це те, чого найбільше бояться в Кремлі, тому що вони чудово розуміють, що їх сьогоднішній суверенітет вже не в руках Росії. Агресію проти України Росія, по-перше, підважила, тобто підвісила в повітрі свої кордони, сама порушивши територіальну цілісність власну, приєднуючи, анексуючи українські території. І друге, наразі вони підвісили рівно на такий самий гачок і власний суверенітет. Україна вже продемонструвала, визнаючи суверенітет Ічкерії, визнаючи суверенітет Японії над Курильськими островами. І цей прецедент може далі розповсюджуватись. Тепер не Росія буде визначати, де завершуються її кордони і як реалізується її суверенітет, в яких її частинах. Я вельмі спадзяюся, што канал пара глядзяць удумлівыя разумныя людзі і вам не патрэбна перакладаць украінскую мову. Я задаў Олегу Саакяну пытанне, а калі пачнуцца гэтыя працэсы такой вось дынамічнай дэстабілізацыі ў Расіі, ён не стаў называць нейкія тэрміны, але пісаў прычыны, што вось можа да гэтага прывесці. І гэтых, ведаеце, прычынаў цэлы кошык ёсць, так? Некаторыя там ужо набілі аскоміну, там падаюцца несур'ёзнымі, но яны могуць сыграць, это, ведаеце, як там здароўе Пуціна, ягоных двайнікоў, трайнікоў, сітуацыя на вайне, якая ў любы момант можа па-рознаму павярнуцца. Там эканамічная дэстабілізацыя ў Расіі. Вы ведаеце, канешне, расейцы там знаходзяць шляхі там абыходу санкцый, там атрымліваюць тавары двайнога прызначэння для вайны. Нармальна, па нармальных коштах, в прынцыпе, знаходзяць шляхі, як прадаваць свае вуглевадароды. Но сітуацыя, мякка кажучы, нестабільная. Я думаю, з навінаў вы гэта ўсё бачыце. Но ёсць яшчэ адна прычына, на якой я вось хачу спецыяльна спыніцца, гэта выбары. Вы ведаеце, што ў Беларусі будуць так званы единый дзень галасавання у лютым 24 года і ў сакавіку 24 года, вот ужо вельмі хутка, ў прынцыпе, так, адбудуцца прэзідэнцкія выбары ў Расіі. І здавалася б, ну што там, ну напішуць Пуціну столькі, колькі ён захоча, няма ніякіх праблем. А Олег Саакян тлумачыць, чаму гэтыя выбары вельмі небяспечны час для пуцінскага рэжыму. В диктатурах це завжди ледь не сакральний момент перепідтвердження лідером свого лідерства в очах суспільства перед очима еліт. Тому важлива велика явка, тому важлива тотальність пропаганди, тому важливо, щоб відрив від другого кандидата був карколомний на дві голови, щоб ніхто не подумав, що взагалі може бути хоч якась альтернатива. Тобто це всенародний. І ці вибори, цією тотальністю, то що також може здетонувати. Ми зараз бачили Дагестан, і де управлінська вертикаль дала повний збій. А до того бачили Пригожина, а до того бачили інші ексцеси по Росії, як то на Далекому Сході з мітингами. Там далеко не все так добре в датському королівстві, як казав Шекспір. І це може спричинити наслідки. А може бути і воєнна якась поразка. Наприклад, звільнення Україною Криму стало би дуже серйозним ударом для путінського режиму і, відповідно, могло би спричинити ще в процесі деструкцію самого режиму зсередини. Тобто, наразі я вам не скажу точну дату, але я можу запевнити, що загальний тренд, логіка процесу говорить, що цей момент не за горами. І ми з вами вже говоримо не про гіпотетичний якийсь можливий процес, а ми говоримо про майже гарантований результат. Питання лише зараз, через 3 роки чи через 5. Спадар Олег, тое, што не ўсё ў парадку ў дацкім каралеўстве, мне здаецца, вельмі тонка адчувае Александр Лукашенко. У яго вельмі своеасаблівыя сталі паводзіны. Напэўна, адчувае, што кракне Пуцін, напэўна, хутка. Трэба тэрмінова перастрахоўвацца, і ён перастрахоўваецца.
Такая похвальба у бок Еўразвяза, у бок Польши хваліцца. Это все показываюць па дзяржаўных тэлеканалах. Слухайце, калі б мяне жонка так хваліла кожны дзень, я быў бы шчаслівы чалавек, як Лукашенко Польшу хваліць. А нядаўна ж знішчалі магілы салдат арміі краёвай і гэтак далей. І вось гэта, ведаеце, такія паводзіны вельмі адметныя. І ў той же самы час Беларусь адна з самых такіх, мне здаецца, небяспечных кропак для заходняга свету, таму што ядравая зброя ёсць, яна няма, там 100% пацверджання не маем мы, але, допустим, ёсць, там Лукашенко абяцае нават стратэгічную ядравую зброю ў Беларусі. Хто ведае, як складуцца абставіны? Сувалкаўскі калідор раз, і Балтыя адрэзана ад заходняга свету. Наўпрасткі выхад на Польшчу. Так, ну, всякае ж здараецца, розныя могуць быць сцэнары. На Украіну ўжо напалі. І дзякуй Богу, што скончылася так, як скончылася. Сітуацыя, мне здаецца, магла катастрофай абернуцца. Тым не менш, як вы лічыце, ці ёсць сцэнар, у якім Захад пойдзе на тое, каб выдраць Беларусь з расійскай арбіты, і калі падобнае можа здарыцца? Я не думаю, що Захід буде наразі жорстко і хірургічно відривати Білорусь від Росії. Захід створює інфраструктуру для того, щоб підтримати потім Білорусь, коли вікно можливостей відкриється в її власних потугах і в руху по мінімізації російських впливів, по розбудові дійсно незалежної суверенної Білорусі. Причому Лукашенко чудово розуміє, що в залежності від того, яку роль він займає зараз, наскільки деструктивно чи навпаки, і яку він займе потім, в момент транзиту, буде залежати, зокрема, і його фізична безпека. Лукашенко весь час балансує по траєкторії двох диктаторів ХХ століття – Муссоліні і Франко. Бо у випадку з хто є Гітлером в сучасності, все чудово зрозуміло. І от для Лукашенка важливо поруч з Гітлером в сучасності піти по траєкторії Франко, тому що тоді є можливість, не дивлячись на всі питання до себе, не дивлячись на всю свою негативну роль в історії, але тим не менш в певний момент відійти з певними гарантіями. І я думаю, що частина світу була би не проти піти на них, у випадку, якщо Лукашенко в правильний момент приймає правильне рішення. За інших обставин Лукашенка чекає доля Муссоліні. І тоді ніхто ззовні нічого не зможе прогарантувати. Білоруське суспільство перше добереться до Лукашенка і перше його підвісить для того, щоб продемонструвати, по-перше, вимістити весь накопичений негатив стосовно нього, по-друге, продемонструвати, що ця епоха Лукашенківщини ніколи не повернеться. І це абсолютно інша траєкторія і шлях, який обирає білоруське суспільство. Лукашенко не дурна людина. Кривава, нарцистична, яка завгодно, але точно не дурна. І достатньо талановитий як політик. Тому на сьогодні він і балансує. Тому оці і заяви з добрими словами в бік Польщі, з певними підсвічуваннями таких своєї цивілізованості і добросусідства і всього іншого, це завдання пропагандистське, яке зараз виконується білоруськими пропагандистами і політиками для того, щоб продемонструвати, що Лукашенка ще поки не втратив шанси бути Франка. А він розуміє, що момент дійсно наближається, і дійсно запас міцності Росії все меншає. І по його активності, зокрема, і можна побачити, як зменшується цей запас. Тому що Лукашенко краще за нас всіх з вами знає, що дійсно відбувається в Кремлі. І чим більше Лукашенка розводить активності по диверсифікації свого іміджу і своєї позиції, це тим більше свідчить про те, що в Кремлі нарощується деструкція і режим слабшає. Ну, бачыце, колькі добрых варыянтаў для Беларусі і Украіны. Олег Саакян не першы замежны эксперт, які называе Лукашэнку разумным чалавекам. Слухайце, сее і жне, і ў футбол умее гуляць, і ў тэніс вучыць першых ракетак свету, і ў хаккей.
і ва ўсім спецыялісту эканоміцы ў яйках у малаце і скарыны ў Піцеры жыў і зарплату на стол палажыў. Але я пагаджуся, што, канешне, мудры тактык, але дрэнны стратэг, іначай не нарабіў бы такіх фатальных памылак катастрафічных у 2020 годзе, пралічыў бы гэтую гульню до конца. І сёння вот это вот мудры тактык здае просто Пуціна як шклотару. Вот ягоныя манеўры на захад, заігрыванні з Польшай, там пахвальба еўразвяза і гэтак далей, гэта просто паказвае і сведчыць, што там у Пуціна вельмі сур'ёзныя праблемы. Лукашенко мае больш інфармацыі, што там адбываецца. Так, вельмі было бы, канешне, цікава, мы не можам усяго ведаць, але ведаем адназначна, што там маштабныя праблемы. Як толькі запахне смажаным, Лукашенко здрадзіць Пуціну, Лукашенко здрадзіць і сваім гэтым генералам, рускаміраўцам, сталіністам, просто вот не сумнявайцеся ў гэтым. І Олег Саакян пацвярджае наратывы, што вот як толькі з'явіцца магчымасць, Лукашенко пакажа нам такія фокусы, што вот трапіць на прадстаўленне ў такі цырк 1000 еўраў не пашкадуеце. Ваша бацькаўшчына такая наўпроставая, гэта Крым, я правильно разумею? Ні, Донецьк. Донецк, Донецк. Ну, слухайте, у Крыме ўжо відавочна, по-моему, зможаце адносна хутка, спадзяюся, адпачываць. У Донецк зможаце вярнуцца. Слухайте, но там, напэўна, прыбірацца доўга трэба будзе вам. Но тым не менш, так? А нашыя перспектывы наконт Беларусі, яны такія ж відавочныя? Ці ўсё можа павярнуцца для беларусаў у іншы бок, што яшчэ вот эта вот сітуацыя з гэтым рэжымам, з гэтым сталінізмам, это все можа вельмі надоўга расцягнуцца, як вы лічыце? Ні, надовго я не думаю, що розтягнеться. Зараз Лукашенко прямою пуповиною пов'язаний з Путіним. І тут або він веде його в ЗАГС, або він веде його до прокурора. У Лукашенка вибір невеликий. Якщо він не відмежується від Путіна в певний момент і не стане частиною рішення, то в такому випадку він сяде на лаву підсудних з Путіним однозначно разом, як воєнний злочинець. У випадку, якщо він стане свідком в цій справі, беру в лапки зараз метафорично, то тоді в нього є можливість пом'якшити по своє покарання, і, можливо, хтось закриє очі, що він доживатиме своє життя разом з Колінкою десь в... Треба подивитися, хто місто побратим Ростова російського в Китаї. Ну, десь там, по стопам Януковича, але тільки тепер вже в Китаї. Спадар Олег, я вельмі ўдзячны вам за тое, што вы растлумачылі пэўныя вельмі важныя нюансы. Я скажу вам шчыра, у мяне добры настрой пасля нашай гутаркі, таму што я ведаю, што вы чалавек аўтарытэтны і прагрэсіўны. І, скажем так, дыму не напускаеце. І з гэтай прычыны, што ж, это добрыя навіны для беларусаў. Ёсць уражанне гэтай вот магчымай дэстабілізацыі ў Расіі. Пах просто гэтага адчуваецца. Ёсць уражанне ў нас, у людзей, якія не ў Беларусі, што вось-вось можа пачацца той самы гістарычны момант, калі трэба будзе сябе праявіць. І я раю людзям, якія думаюць пра будучыню Беларусі, зараз вось да беларусаў наўпрост звяртаюся, ну што, пора сабраць мазгі ў кучку, і пора мець планы, і пора рыхтавацца да пэўных дзеянняў. Спадар Олег, яшчэ раз шчыра вам дзякуй. Навзаєм також.